Прывітанне, сябры, ансамбль Дразды прыехаў у Гайну. Сёння тут у нас у гэтым невялічкім дрэўнім старадаўнім доме культуры канцэрт, і сёння будзе больш за 900 гледачоў. Пойдём паглядзім, які тут глядзельны зал. Можа нават і 1000-1500 ці 2. Мы пачынаем, Гайна! Горки падают, летят на поле, на сенажах, на лугу. Буду я их собирать, как тебе подаровать. Раз, два, три, четыре, пять, а горы зорки. Гэта мы вярнуліся ў сваю вёску, у свае карані. Гэтыя словы у кожнай песні, словы сапраўднага беларуса, гэта словы западаюць у сэрцы. Гэта трэба людзям, таму што мы іх любім. Заўсёды будзем прыходзіць і